Пахвалёны Ісус Христос. Чарговая наша лекцыя. Разважаем Нагорную проповедь Христа. І сёння бяром тэму гневу і тэму забойства. Вельмі важная тэма. І ў нашыя часы і ўвогуле для хрысціянаў, канешне, важная. Не разумець этой тэмы, то, ў прынцыпе, в нейкім сэнсе не разумець нічога. Итак, Матвея, 5 раздел, верши 21 и пасля далей. «Вы чули, что сказано продкам не забивай, а хто заб'е, подлягае суду». Першая рэч, на што звярнуць увагу варта, это над слова «вы чулі». Хаця насамрэч напісана. І трапна некаторыя каментуюць, чаму Христос не кажа напісана. Таму што людзі не чытаюць. Таму што аўдыторыя, да которой звяртаецца Христос у Нагорнай проповеди, гэта простыя людзі, которые ім захопленыя, гэта, як правіла, не эліта. І Слово Божие і закон Божий яны ўспрымалі не чытаючы, а збіраючыся ў сінагогах, калі ім чыталі гэты закон і ім яго тлумачылі. Можна сказаць, што людзі, просты народ, ён, канешне, быў дзіка залежны ад тых пастараў, которые тлумачылі ім закон, ад эліты рэлігійнай. І з аднаго боку, гэта проста агромная адказнасць людзей, которые ведалі закон і ўмелі чытаць, гэта эліта рэлігійная. Таму што, ў прынцыпе, ўсё, што ім уклалі ў галовы простым людзям, яны ўжо крытычна не маглі ацаніць. Гэта з аднаго боку такая залежнасць, сказаў бы, нават нездаровая і страшная нават залежнасць. Але на тыя часы по-другому нельга было. Асноўная маса насельніцтва, яна, канешне, была неадукаваная. І тут няма чаму здзіўляцца, мы ведаем там гісторыю Беларусі і славянскіх народаў, што ў прынцыпе наша адукацыя гэта канец 19 стагоддзя, такая масавая, калі не эліта, калі мы не гаворым пра інтэлігенцыю, пра шляхту. А звычайныя людзі, это нават не 19 канец, это нават пачатак 20 стагоддзя. І так людзі, большасць не маглі чытаць, пісаць. Для мяне это сапраўдны шок быў, што я у калоніі в 21 стагоддзі сустрэў чалавека, які не ўмеў чытаць. Это быў цыган, ён па малалеткі пайшоў па калоніі, ён сапраўды не ўмеў чытаць, ён вучыўся чытаць па Бібліі. Ён там пара класаў толькі скончыў у школе. І вяртаючыся, значыцца, гэта людзі простыя, яны залежныя ад сваіх пастараў, і ўсё, што яны ўспрымаюць пра закон Божы, яны чуюць у сінагогах, і ім гэты закон тлумачаць. Гэта нешчаслівая форма, але другога варыянту няма. Што гэта азначае? Гэта азначае тое, што калі людзі тады, ў часы Хрыста, маглі сказаць, што мы не ведалі, мы не разабраліся, то гэта было зразумела. Ім не было магчымасці дзе разабрацца. Яны не чыталі і ў хатах, у сваіх, у дамах рукапісаў святога пісання адназначна не захоўвалі. Калі ў наш час людзі кажуць, што мы не ведалі, не разабраліся, гэта адказнасць зусім іншая. Таму што ў цябе ўсе шансы і даведацца, і разабрацца. Вось такія высновы зрабіў я. Значыцца, не ведалі тады і не ведалі цяпер, это зусім іншая тэма, зусім іншая. Такі цікавы эпізод. Канешне ж, нехта мне падкінуў гэтыя думкі, не сам я да гэтага дадумаўся. Але, гэтае слова «вы чулі», як Христос кажа. «Вы чулі, што было сказано продкам не забівай, а хто заб'е, падлягае суду». Пра суд. Такога прадпісання ў Торы Маісеевага няма, і Христос, кажуць даследчыкі, скарэй за ўсё ужывае трактоўку вучоных у праве. Такая была практыка. За забойства быў суд. 22 верш. «А я кажу вам, што кожны, хто гневаецца на брата свайго, падлягае суду.
Хто ж скажа брату свайму рака, падлягае сінедрыёну, а хто скажа неразумны, падлягае гіене вогненнай. Наконт гэтых дзіўных словаў, нават не ведаю, як правільна чытаць, рака ці рака, і таксама неразумны. Многіх гэта заўсёды здзіўляе, колькі мы адзін аднаму казалі: ты дурань, ты не разумееш, ты бесталковы, і доўга не задумваемся пра нашыя словы. Большасць даследчыкаў кажа, што гэтыя словы рака і неразумны, іх не трэба аж так усур'ёз успрымаць, бо яны нават не нясуць такой нагрузкі. Чытаў, шукаў, што такое рака, так і не знайшоў. Рака ці рака. Версій нейкіх такіх разумных няма, там розныя варыянты ёсць. Многія лічаць, што ці это нам незразумелае ўвогуле слова, которое до нас не дайшло. Напрыклад, святы Аўгустын лічыў, што это ўвогуле не слова, а гэта нават нейкія эмоцыі, которыми мы перадражніваем людзей. Это нейкія гукі, которые выдавалі. Кшталту, калі мы дражнімся, там некаму скажам бе-бе-бе. Да, канешне, это больш ідзе размова пра нешта больш крыўднае. Да. Так што мы нават не ведаем, што это за слова. І падобна, многія айцы касцёла казалі, што не трэба чапляцца і да гэтага слова неразумны, таму што хіба што ўвогуле не справа ў самім слове. Ёсць такая версія, што Христос падае прыклады, которые ўжывалі вучоныя ў праве. Што для іх это было зразумела. Яны капаліся ў такой бюрократыі рэлігійнай, яны прабавалі ва ўсім разабрацца, на кожнае пытанне мець адказ, і, магчыма, там капаючыся ў гэтай бюрократыі, яны мелі такія падраздзяленні, абразы іншага чалавека. Это адна з версіяў, што Христос дае прыклады, которые зразумелыя былі ці людзям навучаным, которые былі навучаныя фарысеямі, ці самім фарысеям гэта было зразумела, але ў прынцыпе ўжо не асоба зразумела нам. І даволі такі, зрэшты, мне эта версія падабаецца, яна такая выглядае даволі такой лагічнай. Наконт суду паказвае, Христос кажа, што хто скажа брату рака падлягае, яшчэ раней трошку, да, хто гневаецца на брата, падлягае суду, хто скажа брату рака, падлягае сінедрыёну, хто скажа неразумна, падлягае гіене вогненай. Тут кажуць, што, канешне, ступень суда яна розная. Суд звычайны лакальны, дробных справаў, пасля сінедрыёна то больш важныя справы, дзе ўжо там цэлая экіпа збіраецца, цэлая каманда, назовём это няхай сабе канстытуцыйны суд, альбо абласны па-нашаму. А гіена вогненная, цікава, это такі ўжо найвышэйшы, самы страшны суд, магчыма, суд такі Божы, калі можна так сказаць. Цікавы этот вобраз гіены вогненай. Он, конечно, там страшненькі этот вобраз, але я чамусьці раней, калі чуў пра гіену вогненную, заўсёды чамусьці думаў пра жывёлу. Мне адразу асацыяцыі былі з жывёлай. Нават у некаторых адразу асацыяцыі з пеклам. А ў мяне чамусьці з жывёлай, і я, як школьнік, не разумеў, чаму эта гіена носіцца яшчэ падпаленая, вогненная шэрсцю і гарыць, дыміць і так далей. А гэта сметніца ў ваколіцах Ерусаліма, нават у межах, магчыма, ці за Ерусалімам. Такая свалка, і туды таксама кідалі жывёлу, которая здохла, яна там гніла, і яе пастаянна падпальвалі, падтрымлівалі агонь этой сметніцы, этой свалкі так званай, каб увесь этот бруд, каб ён тлеў, гарэў, падтрымлівалі гэты агонь. І, канешне, адтуль ішоў смурод. І ўсе ў шоку былі людзі ад гэтай сметніцы, абыходзілі бокам, не любілі гэтага месца, і Христос выкарыстоўвае гэты вобраз, паказваючы, што это такім ёсць пекла. Гавораць, што у часы, калі ў Ізраілі панавалі язычнікі,
што там таксама складалі ў ахвяру гэтым паганскім бажаствам таксама людзей. Так што там і таксама ёсць версіі, што там знаходзілі трупы, калі, напрыклад, адбываліся забойствы, і некуды трэба было гэты труп злодзеі, некуды яго дзець, трэба было яго туды нейкім чынам дастаўлялі. Ну, так што Христос паказвае розныя стадыі суда. І зноў жа ж ёсць версія, што ён трымаецца вось гэтай логікі фарысеяў і вучоных у праве, што яны падобна вот такую вось, ну, скажем так, шаткавалі, такую градацыю рабілі, ну, граху проціў бліжняга. Так што, ну, ёсць такая нейкая версія. Ну, гэта ўжо разжуваў гэтыя вершы як мог, а больш, напэўна, хачу звярнуць увагу увогуле на тэму этой запаведзі «Не забі». Па-першае, яна не, сказаў бы так, гэта запаведь не абсалютная. Таму што яна адназначна не датычыць жывёлаў. Адназначна. Часам людзі хочуць, асабліва тыя, хто любіць жывёлаў. Я асабіста, я абажаю жывёлаў. Да, я не вегетарыянец, я ем мяса, але мне толькі нейкі матыў, што нейкую жывёлу трэба недзе забіць для таго, каб мяса. Мне, ну, непрыемна, не па сабе, я проста фанат жывёлаў. Вось, хаця, ну, не фанат ідэі вегетарыянства і нечага падобнага. І таму адразу трэба сказаць, што Ветхі Завет дазваляе забіваць жывёлу. Христос гэтаму не пярэчыць. Падчас Пасхі Христос ужывае ягня. Так што тут ідэалогіі ствараць не надо, як бы мы не любілі жывёлаў. Вот. І таму запаведь не забі, яна не абсалютная. Яна датычыць канкрэтна чалавека, которому Бог дае несмяротную душу. Гэта першы момант. Другі момант. Гэтая запаведь інакш адносіцца, як бы яна інакш гучыць у перыяд рэлігійных войнаў, альбо нават паганскіх нейкіх разборах, канфліктаў з паганамі. Вядомая гісторыя бедалага прарока Ілля, который разабраўся з праслужыцелямі культа Ваала. Ён іх пазабіваў. Да, ну і ў старым запавеце такога, ну, зрэшты, многа такіх тэмаў. Да, Маісей пазабіваў няверных. Вот. Дык што гэтыя рэчы ўсе абагульняе? Гэта Бог дазваляе забіваць. Ніколі Бог не дазваляе гэтага рабіць самастойна чалавеку. Чалавек не мае права судзіць, каму жыць, каму не жыць. Гэта логіка старога запавету. Бог, который дае жыццё, і ён мае права забраць гэтае жыццё. Толькі ён. Чалавеку такога права не дадзена. Канешне ж, у нас пытанняў многа і акіян, і я не збіраюся, ну, не змагу іх так рашыць. Як правіла, мы гэтую тэму, чаму Бог дазваляе забіваць, мы гэтую тэму гаворым, што такія былі нравы, по-другому нельга было. Асабіста мне такое тлумачэнне адпавядае, ну, я гэта разумею. Ну, патлумачу, як я некалі успакоіўся. Мне заўсёды цяжка было это ўспрымаць, што вот Бог у старым запавеце дазваляе забіваць. Заўсёды мне это вельмі складана ўсё это прыходзіла. Ну і недзе там разважаючы нейкія кары Божыя, ці там Ноеў патоп, ці нешта падобнае, я проста зразумеў, што, ну вот, жыве чалавечая цывілізацыя. І Бог просіць, упрашвае людзей. Тая самая Садома і Гамора, напрыклад. Бог дае закон, Бог пасылае прарокаў, Бог упрашвае, не трэба, людзі, не рабіце, адумайцеся, спыніцеся, 0 рэакцыі. І ў гэтых сем'ях нараджаюцца дзеці. Бацькі сапсаваныя, вот эта чалавечая прырода, гэтыя гнілыя бацькі са сваімі поглядамі, злосныя, да, такія абсалютна прапітаныя грахом, яны выхоўваюць дзяцей. І гэтыя нявінныя, бедныя дзеці нараджаюцца ў гэтых страшных сем'ях, і з іх нявінных дзяцей вырастаюць страшныя людзі. І Бог просіць, упрашвае, чакае год, чакае 100 гадоў, чакае стагоддзі, нічога не мяняецца. Які тады варыянт? Знішчыць усё ў 0, пакінуць праведнікаў
каб ад гэтых праведнікаў, такіх як Ной, такі як Лот, Абрагам, каб ад іх нараджаліся дзеці, которые будуць ужо нармальна выхаваныя. Канешне, гэта страшненька, і нам па-чалавечы хочацца сказаць, нейкія ж метады другія павінны быць. Але это нашае чалавечае меркаванне. Это нашыя мары, это нашыя чаканні. Але ўсё-такі, хіба што нават калі я ўжо гэта зразумеў, нават я, што само па сабе нічого не мяняецца. Людзі не мяняюцца, грамадства не мяняецца, ўсё вот так вот плыве, гады ідуць і нічога не мяняецца. Ведаеце, я некалі в інтэрнэце ўбачыў цікавую такую фотку, можа нават штучна это зроблена, я не ведаю, на нейкім заборы ці на чым там напісана такія словы: «Господи, сколько можна, жги». І калі я прачытаў, тады я зразумеў, што нешта ў гэтым ёсць. Што не трэба абсалютызаваць жыццё, што жыць любым коштам. Бог дае нам жыццё, Бог забірае яго. Урэшце рэшт мы хварэем, маладыя паміраюць, старыя паміраюць. Не трэба з гэтага рабіць такую трагедыю невядома што. Пасля смерці мы ж верым у Царства Божие, працягваецца жыццё. Значыць, нельга з жыцця рабіць такую абсалютную вартасць, жыць любым коштам. Нельга. Я думаю, што якасць жыцця гэта нават важнейшае, чым тое, колькі мы гадоў пражывём. Наколькі мы годна, дастойна пражываем нашае жыццё. Я асабіста зразумеў, што гэта нават важнейшае. І мне асабіста гэтая логіка дапамагла разумець, чаму Бог дапускае такія суды. Чаму по-другому просто нават нельга. Я стаў хаця б крыху разумець логіку Божую. Значыцца, робячы высновы, хачу падкрэсліць, што запаведь «не забій» усё-таки яна не абсалютная. Это не так, што выжыць любым коштам. І Бог дазваляе на рэлігійныя войны якраз такі таму, што няма другога варыянту, з паганамі трэба ваяваць. Таму што не будзеш ваяваць, яны прыйдуць, і ўсё, што хоча зрабіць Бог, яно знішчыцца. Таму што так дзейнічае грэх, так ён знішчыў, сатана знішчыў чалавечую расу. Гэтыя народы ўсе. І таму Бог дазваляе ваяваць. І там гінуць людзі, і б'ецца Давід з філістымлянамі, з Галіафам, і Давід забівае Галіафа, і гэта слава Божая у гэтым праяўляецца. І не трэба ў гэтым выпадку нам станавіцца пацыфістамі. Але не забыцца пра тое, што на рэлігійныя войны дазваляе Бог. У Старым Запавеце, я кажу пра Стары Запавет. І, канешне, у гэтай тэме будзе шмат маніпуляцый. Я думаю, што рэлігійныя грамадствы часценька пачыналі войны, апраўдваючыся неяк, што так Бог хацеў. Любы грэх мы можам апраўдаць, што так трэба, і таксама такія тэмы лёгка, канешне, ўсё это апраўдваецца, што гэта Бог паказаў і так далей. То есть я ў такія сучасныя нюансы не ўлажу, ці там у гісторыі чалавечай цывілізацыі, просто паказваю, што у Старым Запавеце Бог дазваляе гэтыя войны, і ўсё-такі жыццё чалавечае – это не абсалютная вартасць. Што з гэтага вынікае? Таксама важныя высновы для нашага часу. Бог не, я ўпэўнены ў гэтым, свята перакананы, і зрэшта такое вучэнне Касцёла, што Бог не дазваляе нам па нейкай там прычыне ў кавычках гуманізма. То есть мы рашылі, што чалавеку трэба памагчы, каб ён не мучыўся. Гэта значыць, што як памагчы? Напрыклад, дазваляем на аборты, бо дзіцё можа нарадзіцца інвалідам, бо мама будзе мучыцца, ці рызыка жыцця для мамы, ці яе жыццё там не ўкладваецца, бо дзіцятка нагуляла. Это логіка у кавычках чалавечага гуманізма. Таксама, на што каб стары чалавек мучыўся, ён там і так памірае, рак, цяжкая хвароба, лепей дапусціць, каб яго забілі, акуратненькая эўтаназія так званая. Гэта ўсё форма у кавычках такога ложнага чалавечага гуманізма. Дык вось,
альбо ад помсты, каб справядлівая помста была, да, каб людзі супакоіліся, гэта зрабіў зло, адпомсціць яму, і тады ўсім будзе добра. Дык вось на такія рэчы Бог не дазваляе, не благаслаўляе. Гэта выключна чалавечае мышленне. Часта нам хочацца яго апраўдаць, вось этот так званы ў кавычках гуманізм, але это выключна чалавечае мышленне. Бог на такія рэчы не благаслаўляе. Вот. Але таксама, калі я чую такую логіку, што чалавек павінен жыць у любым выпадку, без розніцы, якое грамадства, яно гнілое ці не гнілое, канешне ж, дзеткі павінны нараджацца, канешне ж, вартасць жыцця яна проста зашкальвае, бо это дар Божы, і Бог не дазваляе нам забіваць, але ўсё-такі я бачу, што просто жыць, абы жыць, размнажацца, абы размнажацца, што это не логіка Божая, это логіка чыста чалавечая. Для Бога ўсё-такі важна якасць жыцця. Як мы жывём, каму пакланяемся, да, у граху мы жывём ці не. Мы кажам, што любым коштам надо, каб дзеткі нараджаліся, главное, каб жылі, да. Дык яны ж пасля начнуць грашыць, Бога не знаюць, да, і што, і ў пекла пойдуць. Я ўжо такія самыя чорныя сцэнарыі малюю, да, і што там за вартасць тады такая? І ў чым тады аказалася вартасць? Так што я, падсумоўваючы, не абсалютызую вартасці жыцця любым коштам. Не так. Але чалавеку не дазволена забіваць. Бог дае жыццё, Бог жыццё забірае. Ён можа забраць. Ён мае такое права, і не надо рабіць з гэтага трагедыі. Таму што па сутнасці так і ёсць. Бог дае жыццё, Бог яго забірае. Вось так я бачу гэтую тэму. Так яна мне малюецца. Цікава. Добра, там Ветхі Завет, там цяжэй. Там много жорсткасці і так далей. Мы гэтага не разумеем. Мы кажам, такія часы былі, такія нравы. Цікавы эпізод мне вось узгадваецца ў Новым Завеце, калі да Пана Езуса прыходзяць людзі і кажуць, што там Пілат змяшаў з крывёй ахвяраў, там кроў галілейцаў. Нейкія там бунты, магчыма, былі. І людзі прыносяць Хрысту гэтую вестку як трагедыю, як катастрофу. Христос вельмі спакойна адрэагаваў. Я чамусьці прызадумаўся, што Христос вельмі спакойна адрэагаваў. То есть ён не сказаў, што нармальна, яны заслужылі, так трэба, абсалютна не. Але ён не зрабіў таксама з гэтай трагедыі. Ён сказаў, калі не пакаецеся, падобна загінеце. Ён не зрабіў з гэтага, што нешта несправядлівае робіцца ў свеце, ай-яй-яй, што рабіць і так далей, і так далей. Чамусьці мне такі эпізод трошку маячыць, што Бог у адрозненне ад нас спакайней глядзіць на факт смерці і нават катастрофаў. Можа таму, што сапраўды ведае, што жыццё працягваецца, у адрозненне ад нас, часценька, на жаль. І далей пробуем трошку глянуть. Уже по нашему тексту 23 верш. 22 даруйте, яшчэ один момент, яшчэ вернемся трошку. А я кажу вам, что кожны, хто гневаецца на брата свайго, падлягае суду. У рускім сінодальным перакладзе гэты верш гучыць так. А я говорю вам, что всякий, гневающийся на брата своего напрасно, подлежит суду. Русский пераклад дае напрасно. У розных рукапісах, гэта скандальная трошку тэма, але ў добрым сэнсе такая скандальная, таму што Біблія до нас не дайшла ў гатовым варыянце, мы ўсё это ведаем, што это рукапісы, і ў розных рукапісах слова напрасно, як правіла, яго няма, у некаторых рукапісах ёсць. Руская традыцыя ужывае і дадае гэтае слова. Беларуская традыцыя, больш заходняя, там каталіцкая, трымаецца тых рукапісаў, дзе гэтага слова няма. І цікава, што, канешне, сэнс зусім іншы становіцца. То есть Христос кажа, што
У адным выпадку, што кожны, хто гневаецца, напрасна падлягае суду, а ў другім выпадку кожны, хто проста гневаецца. То есть вот пытанне, можна по пустому поводу гневацца ці нельга по пустому поводу гневацца? То есть гнев сам по сабе з'яўляецца праблемай і грахом? Ці ўсё-такі гнев напрасна гэта грэх, а гнев проста не напрасна это может быть увогуле і не грэх? И вот этот нюанс, конечно, важны. На самой справе і дыспутаў тут поўна, і цяжка тут да нейкай, дайсці нейкай там справядлівасці. Цяжка разабрацца, як сапраўды Христос сказаў, многія айцы касцёла гэтае слово напрасна прапускаюць, таму што лічаць, што Бог забараняе любы гнеў. І нават яшчэ далей больш трошку ёсць дыспутаў на тэму брата. Таксама зверніце ўвагу, што кожны, хто гневаецца на брата свайго. Брат не ад Адама і Евы. Ва ўсякім разе новы запавет так ужывае. Калі ідзе гаворка ў новым запавеце пра брата, найчасцей гэта той, хто жыве па закону Божаму. Ён мне брат. Добра нам зразумець этую тэму будзе, калі будзем разважаць словы Христовыя. Хто слухае слова маё і выконвае яго, той мне брат і сестра і маці. Памятаем, як да Езуса прыйшлі і кажуць, твае браты і твая маці стаяць. І тады Езус кажа, хто слухае слова і выконвае, той мне брат і сестра і маці. Вось гэта логіка новага запавету і старога запавету падобна. То есть такое родство, сказаў бы, рэлігійнае, людзей па духу, яно нават большее, чым родство кроўнае. Что датычыць старога запавету, канешне ж, ізраільскі народ, вот это вот братство такое, вот яны вот адзін за аднаго стаяць. Але таксама, мае дарагія, я ў гэтым свята перакананы, што не трэба глядзець на ізраільскі народ так, як мы сёння глядзім на народы паводле нацыянальнага прызнаку, прыналежнасць крыві. Калі у цябе папа беларус, мама беларуска, то і ты ў выніку беларус, і значыць мы ўсе браты і сёстры. Там не так. Ізраільскі народ аб'ядноўвае не нашая логіка прыналежнасці крыві, а закон Божы. І ёсць версія, што, мне вельмі падабаецца эта версія, што з егіпецкага рабства выйшлі не толькі габрэі па нацыянальнасці ў нашым разуменні, выйшлі многія незадаволеныя фараонам. А народам Божым і выбраным яны стануцца на Сінаі, дзе дадуць абяцанне выконваць закон Божы, і з Богом будзе заключаны саюз. То есть, это не моя версія, это распаўсюджаная даволі версія, і я яе так асабіста прытрымліваюся, што не па нацыянальнаму крытэрыю трэба глядзець на выбраны народ. А вот менавіта яны вакол закона Божага. Гэта іх аб'ядноўвае. І таму, калі я у Ізраілі ў свой час убачыў габрэя з ярмолкай, я не здзівіўся. Нармальная справа. То есть не трэба шукаць там сувязі ў крыві. Даруйце, не габрэя, сказаў, убачыў негра з ярмолкай. Чоры цёмненькі, такі даволі нават цёмненькі, і ён стаяў, может, нават пейсы там сабе нейкія адрасціўшы. Это нармальная справа. Значыцца, вяртаемся да гэтай тэмы напрасна. І таксама ў кантэксце брата. Перш за ўсё, Христос паказвае, што запаведь жа ж гучыць не забі, то есть мы ўжо разважаем пра гнеў. Это якраз таки Христос паказвае, што грэх нараджаецца ў сэрцы. Вось гэтая логіка незразумелая старому запавету. Для іх, для многіх фарысеяў, эліты рэлігійнай, для іх ты парушыў закон ці не парушыў. Факт адбыўся ці не адбыўся. А Христос глядзіць углыб, дзе нараджаецца грэх. Это духоўны позірк. Это вельмі цікавая рэч. То есть, калі такога спосабу мышлення няма, гэта значыць, што людзі не вядуць жыцця духоўнага. І ў прынцыпе эліта фарысеяў і эліта ізраільская, яны не вялі жыцця духоўнага. Таму яны не разумеюць увогуле, што робіць Христос. Яны былі рэлігійныя, проста выконвалі правілы.
Вот. А жыццё духоўнае, яно ўглыб, яно шукае прычыны. Да? І Христос паказвае гэта. Глядзіце на сэрца, глядзіце на матывы, дзе нараджаецца грэх. І ў дадзеным выпадку ён паказвае, што гнеў што забойства нараджаецца з гневу. Вучэнне каталіцкага касцёла кажа, што эмоцыі не паддаюцца маральнай ацэнкі. То есть, па сутнасці, зграшыць эмоцыямі нельга. Таму што это нейкая рэакцыя хімічная, яны паяўляюцца, эти эмоцыі прыйшлі, это не наш выбар. Але эмоцыя паяўляецца, гэта не наш грэх, это не наш выбар, але калі мы нічога з гэтым не зробім, то яна можа стацца грахом. Такі самы гнеў, то, што ў мяне паявіўся гнеў, гэта яшчэ не грэх, але калі я пачынаю ў гэтым напрамку ісці, разважаць, падкармліваць гэты гнеў, дзяліцца з людзьмі, слухаць, як яны начнуць станаць разам са мной, гэта мой выбар. Я хачу прабываць у гэтым гневе. Вот это ужо будзе грахом. Сама па сабе эмоцыя, яна не грэх. А чым з'яўляецца эмоцыя? Это вучэнне касцёла, да, што эмоцыі не паддаюцца маральнай ацэнкі. Таму што там, дзе ёсць грэх, там павінен быць выбар. За эмоцыямі на самым пачатку выбар наш не стаіць. Думаю, вы эту формулу зразумелі. Вось. А дзе нараджаецца грэх? Там, дзе ёсць ужо нейкае рашэнне. І ўвогуле цікавая рэч, што Бог, канешне, нам дае эмоцыі, это вельмі класная рэч. І што такое эмоцыі? Эмоцыі – гэта скрыты нейкі код. Эмоцыі паказваюць нам нейкую скрытую інфармацыю пра нас. І шалёна важна гэты код раскадаваць. Я раней трошку нават гэты тэкст ужо даследаваў, хаця яшчэ не запісваў, канешне, на YouTube. І сам вельмі хутка, як даследаваў гэты тэкст і тэму, я перажыў гнеў, і меў сам на сабе магчымасць паэксперыментировать. Это класная рэч. Калі я ўсур'ёз задаў сабе пытанне, пра што гаворыць мне мой гнеў, ён паказаў мне вельмі класную рэч. Вось што важна. Гнеў трэба даследаваць. Таму што гнеў можа быць праведным. Гнеў трэба даследаваць, пра што ён гаворыць. Да? То есть ён можа гаварыць пра тое, што я бачу нейкую несправядлівасць, і я з гэтым не згодны. Дык это добрая рэч. Наадварот, сказаў бы, людзі, которые пасіўныя, нічога не робяць, яны больш грашаць. Маўчанне часам ёсць грахом. Пра это кажа Бог прарокам, да, што пастыры не навучаюць, пастыры замаўчалі, пастыры не сказалі, а павінны былі сказаць. Калі брат твой зграшыў, ідзі і скажы яму, кажа Пісанне. Калі ты яму не скажаш, ты нясеш адказнасць за ягоны грэх. То есть маўчанне можа стацца грахом. То трэба ўсё даследаваць. Дык вось, можа быць гнеў такі, што ён паказвае мне нейкае зло, і цяпер я павінен зарэагаваць. Дык ён спомніў увогуле добрую справу. Гнеў. І ўжо як я зарэагую, это ўжо другая тэма. Але гнеў, ён добрую інфармацыю мне падкінуў. А часам гнеў можа падкінуць інфармацыю пра мяне. Я разгневаўся. Цяпер пытанне, чаму? Нейкая праўда ўва мне ўскрываецца. Можа, это грэх, з которага трэба пакаяцца. А можа, увогуле нейкія цноты, Божыя справы ўва мне абуджаюцца. То есть гнеў нясе нейкую інфармацыю. І ў гэтым ключы, конечно, цікавае вось гэтае слово напрасна. Гневацца па-пустому. То есть гнеў па-пустому, это, сказаў бы так. То есть я сказал бы, что это не дурное слово, да, и для меня оно особисто не лишнее. Ось у русской версии Библии. Гневаться по-пустому это проявление просто твоей похоти, амбиций. У психологии есть такое классное понятие быть человеком реакции. Это значит, что ты ты раззловался, тебе ты не распознаешь, не разбираешься, что к чему, и одразу тут же разборки, словы, полетели, там те еще там чины до этого доходят. Вот это человек реакции. То есть он не разбирается, не копается, да. В этом есть логика. Коли вот эту версию 13 версии Христос каже, кто гневается напрасно, той уже учинит забойство, той уже грашить.
То есть можно не напрасно гневаться. Бог гневается, и он же не грашить. Як дакладна сказаў Христос, это невядома, але думаю, это, ва ўсякім разе, разбіраючы гэты тэкст з вамі, я урэшце гэтае слово праўдаў. Мне сапраўды заўсёды здавалася оно там лішнім. Цяпер мне гэтае слово лішнім тут не здаецца. Таму што гнеў ўсё-таки это класная, карысная рэч. Галоўнае толькі распазнаць, пра што ён мне паказвае, мой гнеў. Вось. Мае высновы. Гнеў дазволены Богу. Нашая пахатлівая натура, яна ў нас ёсць. Вось. І таму мы над сваім гневам павінны панаваць. Мы павінны распазнаць. Не павінны быць людзьмі рэакцыямі. І таму Бог, калі Каін хоча забіць Авеля, Бог гаворыць, гнеў ляжыць каля тваіх ног. То есть Бог не кажа, што каля тваіх варот. Бог не кажа, што Каін ужо зграшыў. Але ў ім ужо ўсё зараджаецца. У ім расце гнеў, у ім расце нянавісць, у ім расце зайздрасць. Вось, каб ён расшыфраваў гэтыя эмоцыі, магчыма б, усё было па-іншаму. І Бог пра гэта гаворыць Каіну. Асцярожна, паглядзі, што адбываецца ў тваім сэрцы. То есть тут яшчэ няма панавання зла, але трэба ў гэтым разабрацца. Ты павінен быць гаспадаром над сваімі эмоцыямі. Не яны пануюць над табой. Расшифруй гэты код. Так бы гэта сказаў. Да. Наконт яшчэ там тэмы забойства. Да. Часам узнікае пытанне, а як жа самаабарона? Варыянтаў поўна многа розных. Можна зараз навыдумляць чаго ўгодна. Я не хачу гэтую тэму ўлазіць. Да. Навука Касцёла дазваляе самаабарону. Это не з'яўляецца грахом. Але я вельмі асцярожна да этой тэмы, таму што многія войны, яны таксама апраўдваліся як самаабарона. Калі рэлігійнае грамадства, і там трэба былі такія вось аргументы, нібыта Божыя, то той, хто пачынаў войны, яны таксама частенька казалі, мы абараняем сябе, таму што вон там, далёка, недзе, ёсць нашыя ворагі. І калі мы не шахнем першымі, яны шахнуць па нас. Як бы тэарэтычна логіка ў гэтым ёсць, але разумеем, насколькі тут шмат маніпуляцый. І таму пытанне самаабароны ўсё залежыць, я б сказаў бы, ад сітуацыі. Да. Але логіка Христовая больш паказвае, што Бог ўсё-такі міратворац. Там, дзе можна рабіць мір, там трэба ісці на мір. Там, дзе можна уцячы ад канфлікту, такога яўнага, страшнага, лепш хіба што уцячы. Так выглядае больш логіка Христовая Новага Завета. Зрэшты, пасля мы пачуем, хто ўдарыў цябе ў левую шчаку, падстаў правую, хто змушае цябе ісці, далей ісці. Это логіка міратворцы. Тэксты цяжкія. Не каментую іх пакуль што, да, але это логіка міратворцы. І таксама, разважаючы гэтую ўсю тэму, я разумею, наколькі шмат у Бібліі супярэчлівасцяў. Наколькі шмат такіх рэчаў, которые мы не разумеем. І бачыце, калі разважаць Біблію толькі па логіке чалавечай, у цябе свая установка чалавечая, і ты шукаеш сабе пацвярджэнняў. Цябе установка ёсць апраўдаць, не знаю, там гнеў, вайну, забойства, эўтаназію, аборты. Па ідэі можна накапаць у Бібліі нейкіх аргументаў. Таму людзі, которые не шукаюць волі Божай, не вадзімыя Святым Духам, не займаюцца жыццём духоўным, не распазнаюць у сэрцы сваім, для іх Біблія, яна нічога ім зашмат не дасць на самой справе. Да? То есть павінна быць богашуканне. Мне вельмі падабаецца гэты матыў у гэтым фільме «Кніга Ілая», дзе злодзей хоча, там лідар банды, хоча здабыць Біблію, каб маніпуляваць людзьмі. Таму што там напісана, падпарадкоўвайцеся ўсялякай уладзе, і ён ліча, што гэта я данясу людзям, і яны будуць мне паслухмяныя, а я буду рабіць, што хачу. І я думаю, што часта так ёсць. Да? У Бібліі сапраўды шмат такіх супярэчлівасцяў, і калі ты сапраўды не шукаеш волі Божай, то ўвесь час будзеш спатыкацца на гэтыя супярэчлівасці.
А калі ты ўсё-такі за Господам, вось яны не аж так разяць мяне гэтыя супярэчлівасці. Таму што я ведаю, што Господь не памыляецца. Я не прабую толькі логікай сваёй разважаць. Ну, это яшчэ такі каментар да нашага няпростага тэксту. Што яшчэ на гэтую тэму? Чытаем 24 верш, 23. «Таму, калі прынясеш дар свой да ахвярніка і ўспомніш там, што брат твой мае нешта супраць цябе, пакінь дар свой перад ахвярнікам і ідзі спачатку памірыся з братам сваім, і тады прыйдзі і прынясі свой дар». Цікава, Ян Златавусны на гэта звяртае ўвагу. Пра што ідзе гаворка? Што Христос дазваляе чалавеку нават спыніць культ, пакланенне Богу. Это, оказывается, не такое и важное. Коли ты с близким, подкресливаю брат, не от Адама и Евы, это брат, это той, который подобный, как ты за Христом, который любит Бога, как и ты. И вот коли вы еще не примирилися, да, то иди мирися. Знову ж, варіантів повно. Я б сказав би так, ну варіантів житейських повно, не все так просто, конечно. Я б сказаў бы так, што напэўна ёсць такія сітуацыі, дзе прымірэнне ўвогуле немагчыма. Да. І мы гаворым, што прабачыць это адно, прымірыцца часам немагчыма, таму што это розныя ўзроўні. Да. Я думаю, што мірыцца з людзьмі надо у любым выпадку, але это не значыць, што далей трэба будаваць адносіны, як ні ў чым не бывала. Потому что, магчыма, конфликты не показывают, что мы розныя. Апостол Павел меў конфликт і з Пятром у свой час, і з Марком пасля, яны разышліся нават, з Барнабай меў конфликт. Яны не разышліся ворагамі. Я не могу сказаць, што яны разышліся не прымірыўшыся, але яны не маглі пагадніць вось гэтае, узгадніць гэтае служэнне, таму што кожны меў сваё заданне, свой духоўны ўзровень. Ім трэба было разыйсціся. І, конечно, не ўсё так проста, да. Вось, але, не сказаў бы, што прям такі яны ворагамі разыходзяцца. Не сказаў бы. Да, і тым не менш, это можа не тое прымірэнне, которое нам хочацца як ідэалістам. Вот з усімі быць у міры. Я думаю, што не до конца пра гэта ідзе размова. Зноў ж тэма непростая. «Мірыся з праціўнікам тваім хутка», это 25 верш, «пакуль ты з ім яшчэ ў дарозе, каб праціўнік не аддаў цябе суддзі, а суддзя не аддаў цябе слугу, і каб не ўкінулі цябе ў вязніцу. Сапраўды кажу табе, не выйдзеш адтуль, пакуль не аддасі апошні грош». Нехта звярнуў цікавую думку, звярнуў увагу, падкінуў цікавую думку. «Мірыся з праціўнікам, пакуль цябе не аддалі пад суд». Значыцца, ты вінаваты. Значыцца, ёсць шансы, што цябе засудзяць. І менавіта таму ты мірыся з праціўнікам, а не тое, што ты не вінаваты, а ён там мае нейкія на цябе прэтэнзіі, і табе надо ў любым выпадку з ім прымірыцца. То есть цікавы это момант, да, што ўсё-такі магчыма і там, дзе таксама чалавек складае ахвяру і ўспомніў, што брат нешта мае супраць цябе, магчыма таксама ідзе размова пра тое, што гэта ты, складаючы ахвяру, зразумеў, што ты вінаваты, і брат мае нешта супраць цябе. І менавіта таму ляці скарэй мірыцца. А не тое, каб на сілу яго уламаць, вот, ты не вінаваты, а яго трэба на сілу уламаць, каб ён з табой прымірыўся. Я думаю, не трэба ідэалізаваць такія гісторыі. Нельга быць у міры з усімі. Вот мне асабіста падсумоўваю вось гэтыя два элементы, з мірэннем праціўнікам у дарозе і складаючы ахвяры перад алтаром, у святыні, сапраўды думаю, што так трэба было б разумець, што ты зразумееш сваю віну, і з тваёй віны ўзнік канфлікт, і таму ляці скарэй мірыцца. Магчыма,
такая версія нейкая больш, каб не ідэалізаваць, правда, каб не рабіць сабе ідэалогію, которая ніколі не спраўдзіцца. Да, вот такая версія на больш усё-таки нейкая для мяне асабіста даступная. І, мае дарагія, на заканчэнне. На тэму гнева хачу вам просто пачытаць пару тэкстаў са Святога Пісання, звярнуць на іх увагу. Ну, па-першае, там, дзе Христос праяўляе гнеў. Евангелие ад Марка, 3 раздзел, 5 верш, 4-5. І ён у іх спытаўся: ў шабат дазволена рабіць дабро ці зло, душу ўратаваць ці загубіць? Але яны маўчалі. У іх былі прэтэнзіі, што Христос у шабат хоча аздаравіць. Гнеўна паглядзеўшы на іх, засмучаны жорсткасцю іх сэрцаў, сказаў таму чалавеку: працягні руку. Той працягнуў, і стала здаровай рука ягоная. От Біблія нам адразу паказвае прычыну гневу Христовага, таму што ў іх была жорсткасць сэрца. То есть гнеў, між іншым, паказвае на жорсткасць іхнага сэрца. Это ўжо адразу раскадаваны код гнева. І это не грэх. І слава Богу за такі грэх. Ой, за такі гнеў, даруйце, да. Слава Богу за такі гнеў. Наступны прыклад. Я толькі пару штук, это ж, канешне, тут намного болей будзе. Евангелие ад Марка, 10 раздзел і 14 верш. Десятый, 14. 13-14. Прыносілі да Езуса дзяцей, каб ён дакрануўся да іх, але вучні забаранялі ім. Убачыўшы гэта, Езус абурыўся і сказаў ім: дазвольце дзецям прыходзіць да мяне, не забараняйце ім, бо такім належыць валадарства Божае. Канешне ж, гнеў прыклад яшчэ ёсць, калі Христос выганяе купцоў са святыні. Ну, кажу, тут тэкстаў трошку ёсць розных. Пасланне да рымлянаў, вельмі важны тэкст. 12 раздзел, верш 19-21. Не помсціце за сябе, умілаваныя, але дайце месца Божаму гневу. Вот, у прынцыпе, пра што мы разважаем. Да. Бог не дае нам такого права чыніць разборкі. Дайце месца Божаму гневу, бо напісана: мне помста, я аддам, кажа Пан. Але калі вораг твой галодны, накармі яго, калі прагне, напаі яго, бо так робячы збярэш яму на галаву гарачае вуголле. Не будь пераможаны злом, але перамагай зло добром. Гэты 21 верш апошні, перамагаць зло добром. Калі не памыляюся, гэта быў такі, лозунг, дэвіз мучаніка ксяндза Юрыя Папялушкі, который загінуў у камуністычныя часы ў Польшы. Ну і ўвогуле такіх веруючых людзей салідарнасці: не помсціць, а перамагаць зло добром. Ну, цікавы матыў. Паразважайце яго, калі ласка. Помста належыць Богу. Я асабіста, калі малюся за ворагаў, па-першае, не бойцеся маліцца за ворагаў. Калі у вас ёсць ворагі і людзі, да которых вы так успрымаеце, ставіцеся да іх як да ворагаў. То есть вакол нас поўна паскудных людзей, злых. Гэта свет, няма чого ідэалізаваць. Вось, псалмы. Ёсць поўна псалмоў, которымі можна маліцца як абарона ад ворагаў. І цікава, што ў псалмах там вось ёсць матывы помсты, але помста належыць Богу. Гэта ён аддасць. Гэта ён па заслугам зробіць. Я, калі малюся за ворагаў, часта люблю казаць такую фразу: Господи, я аддаю на твой суд гэтых людзей па імені, таго і таго. Каго памілаваць, памілуй. Каго пакараць, пакарай. Не мне належыць помста. Вот, таким способом молюся, да. Я так думаю, да, что, а может Господь так дозволит человеку досведчить любви, что ему там откроются вочи. Это не мне решать. А может уже треба добро шандарахнуть. Это будет шанец для его. Это не мне решать, я не ведаю. Со своим жаданием помстить, альбо со своей добрынёй человечей я могу много бед наворотить. Это не мне решать такие темы. Наступный текст. Это послание до Эфесцаў, 4 раздел, 26
верш. Гневайтеся, але не грашыце. Няхай сонца не заходзіць у гневе вашым. Апостол Павел цытуе, канешне, стары запавет, калі не памыляюся, псальм. Гневайтеся, але не грашыце. Значыць, ёсць гнеў, который не будзе грахом. Просто клас. Наступны тэкст, это было Ефесянам 4:26, наступны тэкст Ефесянам 4:31-32. Всякая горыч, раздражнение, гнев, крик и блюзнерство няхай будуть выдалены ад вас разом з усякай злосцю. Вы ж будьте один до одного лагодными, милосердными, даруйте один одному, як и Бог у Христе даровал вам. Цікава, што ў тым самым раздзеле, это 4 раздзел, мы чуем пра гнеў, который не ёсць грахом, і тут жа апостол Павел показывае пра гнеў, который ўжо будзе грахом, таму што ён вынікае са злосці людскога сэрца, з похоцяў людскіх. І яшчэ один тэкст, гэтым разам пасланне Якуба, 1 раздзел, 20 верш. Бо чалавечы гнеў не здзейсняе Божай справядлівасці. Таму адкіньце ўсялякую нячыстасць і празмерную злосць і прыміце з пакорою пасеянае ў вас слова, якое можа збавіць вашыя душы. Гэта быў Якуба, 1 раздзел, вершы 20-21. Бачыце, чалавечы гнеў не здзейсняе справядлівасці Божай. То есть тут можна нарубіць дроў. Але гнеў ёсць таким кодом, который трэба расшифровать. Классная у нас тема. Дякую, что слухаете. Похваленный Иисус Христос.